Сёлета на суд журы і гледачам было прадстаўлена 157 работ, якія адабралі з рэкорднай колькасці заявак – 3,5 тысячы карцін. Выбіралі лепшую працу ў 8 номінацыях: ігравое кіно, неігравое, анімацыйнае, нацыянальнае, дзіцяча-юнацкае і кіно маладых, кінашколы і навінка сезона – кароткаметражныя стужкі. У конкурсную праграму фестываля трапіў і дакументальны фільм тэлерадыёкампаніі «Гомель» «Дулах-121. Асуджаныя». Стужка распавядае пра трагедыю военнопалонных, якая адбылася падчас вайны ў самым цэнтры Гомеля. На самом деле эмоции просто переполняют. Получить диплом за сохранение исторической правды в национальном конкурсе Международного кинофестиваля «Листопад» – это просто особая честь для нашей телерадиокомпании «Гомель». Очень важно, что наш проект «Дулак» оценили на национальном уровне, что в рамках кинофестиваля «Листопад» его смогли увидеть огромное количество людей. Это действительно большая заслуга и большая честь для всего коллектива телерадиокомпании «Гомель». За мінулыя дні па ўсёй краіне адбылося звыш 600 кінапаказаў кінафестывальных фільмаў, якія наведалі 25 тысяч чалавек. За больш чым 30-гадовую гісторыю «Лістапад» ужо даўно стаў сэрцам славянскага кінаміру. Ён стаіць апошнім у каляндарным распісанні вялікіх фестываляў, таму задача ў яго асаблівая – закрыць сезон і паказаць усё лепшае, што было знята за год.